Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, нарэшце да нас ізноўку завітаў Алесь Михалевич, з якім мы вельмі любім пагаварыць пра тое, што ж такі адбываецца з беларусамі ва ўсім свеце, наколькі ім бяспечна, небяспечна некуды адпраўляцца. Ну і ёсць шмат іншых цікавых тэмаў. Ну, дарэчы, нешта ў мяне тут глючыць та самая інтэрнет, не открывается сторонка. Тым не менш, каб не адыходзіць ад традыцыі нармальнага прадстаўлення нашага гостя, я хацеў бы азначыць, што адвакат, спецыяліст у галіне міжнародна-прававога супрацоўніцтва па крымінальных справах, доктар сацыяльных навук, кіраўнік адвакацкага бюро Legal Status. Все пералічыў. Безумоўно, толькі частку, але все самое важное пералічана. Ну, я, конечно, хотел еще сказать, что экс-кандидат у прэзідэнты, но вырашыў не наступаць на больны мазоль. А чаму больны мазоль? Я вельмі добра стаўлюся да ўсёй сваёй гісторыі. Я вельмі цельная асоба, якая вельмі любіць всю сваю гісторыю, все, што са мной адбывалася. Гэта все было вельмі цікава, нават калі вельмі балюча. Але менавіта гэты шлях прывёў цябе ў СІЗА КДБ. Так, гэты шлях прывёў СІЗА КДБ, але калі я быў СІЗА КДБ, я быў упэўнены, я пераканаўся тады, што куды б я не пайшоў пасля універсітэта, все роўна гэты шлях прыводзіць у СІЗА КДБ. Бо калі ў цябе адбываецца паспяховая кар'ера, ці ты пайшоў у дзяржаўныя структуры, ці ты пайшоў у прыватны бізнес, ці ты пайшоў в апазіцыйную палітыку, як рабіў я, у любым выпадку, там, умоўна, до 35 гадоў ты трапляеш туды. Таму, як бы... Якім шляхам гэта прывяло, это далёка не горшы шлях. Мне не сорамна за тое, чым я займаўся. Перад гэтым у СІЗА КДБ я быў прызнаны палітычным зняволеным усімі асноўнымі міжнароднымі арганізацыямі. Гэта не горшы шлях, які можа быць. Бачык, вельмі добра атрымалася вывесці на гэтую тэму, таму што я акурат такі хацеў найперш пагаварыць пра тэму круглага стала. Па прыкладзе круглага стала, які ў свой час ўсё ж такі зрабіў Польшчу такой, якую мы маем сёння, калі апазіцыя «Салідарнасць» знайшла нейкае паразуменне з тымчасовым кіраўніцтвам, з урадам Ярузельскага, і маючы такі вось досвед, ведаючы, як это кажуць, аскал рэжыма відавочна, тваё меркаванне, вопыт польскай салідарнасці, вопыт круглага стала, наколькі ён прымяняльны ў дачыненні да беларускага рэжыма? Думаю, што в нейкай сэнсе, безумоўна, прымяняльны. Ці гэты круглы стол будзе з Лукашэнкам, ці без Лукашэнкі. Я хутчэй веру, што без Лукашэнкі, але круглы стол як метад вырашэння урэгулявання канфліктаў і знаходжання паразумення, ён, безумоўна, адзін з лепшых метадаў, таму што ён найменш крывавы, і таму польскі пераход ад дыктатуры да дэмакратыі быў, ну, скажам так, адносна мала крывавы. Калі гэта параўнаць з Румыніяй, дзе з Чаўшэску, з расстрэлам, ну, то есть, калі параўнаць з іншымі месцамі, ну, то гэта быў далёка не горшая перадача ўлады, і такі механізм трэба для сябе проста мець на ўвазе. Але якія перадумовы, наколькі ўсё ж таки, я разумею, што там как бы шукаць нейкія падабенствы, непадабенствы, але што можа прывесці? Галоўная перадумова гэта, безумоўна, слабасць улады, і калі улада адчувае, што ёй патрэбны сацыяльны партнёр, каб захаваць частку улады і павысіць сваю легітымнасць. Так, пакуль што гэта не беларуская сітуацыя, бо Расія цалкам беларускі рэжым фінансуе, все тое, што беларускі рэжым страчвае на захадзе, яму Расія кампенсуе, але ў нейкі момант можа так аказацца, што грошы закончацца, можа так аказацца, што унутраная стабільнасць улады будзе вельмі слабая. І такі круглы стол можа спатрэбіцца. Яшчэ раз кажу, я лічу, што хутчэй гэта адбудзецца ўжо пасля Лукашэнкі, але я не выключаю нічога. У мяне ёсць любімая фраза, што Беларусь краіна вялікіх магчымасцяў, таму што ў Беларусі магчыма ўсё. Таму я не здзіўлюся, калі гэта будзе і пры сённяшняй уладзе.
быў у музеі вольнай Беларусі акурат такі канферэнцыя з гэтай нагоды, дзе ты выступаў, дзе апісываў высновы, якія былі зробленыя з досведа Беларусі, і ты называў там 3 ці 4 пункты, здаецца, што павінна здарыцца ў Беларусі, не? Можа быць, я і называў, але як бы цяжка будзе зараз іх усе пералічыць, але безумоўна гэта слабасць улады, пра якую я казаў, калі улада сама слабая і яна сама адчувае, што ёй такі круглы стол патрэбны. Наколькі ўсё ж такі, калі глядзець на сённяшнюю сітуацыю, вось слабасць улады, ну, верагодная ў бліжэйшы час. Вот, калі паглядзець на тое, як ўсё ж такі з наступствамі 2020 года рэжым справіўся сілавымі метадамі. Рэжым не справіўся, легітымнасці няма, унутранай легітымнасці няма, знешняй легітымнасці няма. Тут як бы рэжым зусім з гэтым не справіўся. Так, ёсць расійскія грошы, ёсць Расія пакуль што пераняла Беларусь цалкам і затыкае пэўныя лукашэнкаўскія дзіркі грашыма, але ці так далей будзе далей, ці так будзе, я не ўпэўнены. Таму як бы гэта магчыма, як вяртаюся да таго, што паслабленне беларускай улады і яе жаданне размаўляць і знаходзіць сабе сацыяльнага партнёра для таго, каб рабіць рэформы, каб рабіць змены, цалкам верагодная. Вось я нарэшце знайшоў, бо нешта заблукаў у сацыяльных сетках. Дарэчы, раю ўсім падпісацца на тэлеграм-канал Народнага антыкрызіснага ўправлення, бо Алесь Михалевич все ж таки з'яўляецца чальцом і Народнага антыкрызіснага ўправлення, памочнікам Павла Латушкі, і вось абазначыў 4 умовы для падрыхтоўкі да перамоваў: стварэнне рэпрэзентатыўных структур, падтрымка даверу ў грамадстве, міжнародная падтрымка і падрыхтоўка эліт да кампрамісу. Што мы маем на сёння з гэтых 4 пунктаў? Безумоўна, эліты, я думаю, гатовыя да кампрамісу. Міжнародны ціск, міжнародная ізаляцыя Беларусі ёсць. Як я ўжо сказаў, так, яна кампенсуецца падтрымкай Расіі, але гэта далёка не, скажем, не поўная кампенсацыя. У той момант, калі ўлады адчуюць, што яны могуць страціць усё, яны будуць гатовыя атрымліваць частку, захоўваць значную частку ці значную частку ўзамен на аддачу нейкой значнай часткі ўлады. Таму гэта абсалютна магчыма. Я працытую таксама вось апошняе падсумоўванне, якую зрабіў Алесь Михалевич падчас гэтай канферэнцыі. Сацыялагічныя дадзеныя паказваюць, што ў беларускім грамадстве існуе высокі ўзровень узаемнага даверу. Гэта унікальная перавага, якая стварае патэнцыял для аб'яднання розных бакоў у дыялоге. Сапраўды? Я ўпэўнены, так, безумоўна. Не, то, што стварае, можа быць, але існуе высокі ўзровень узаемнага даверу? Высачэзны ўзровень. Калі мы лічым тое, што вы, журналісты, называеце бульбасрач, калі мы лічым гэта нейкім сур'ёзным падзелам, гэта не так. Я вельмі добра арыентуюся ў сітуацыю ў Лівіі, добра арыентуюся ў сітуацыю Сірыі, там, дзе ёсць і рэлігійныя, розныя рэлігійныя групоўкі, і як бы яны ўзаемна адзін аднаго знішчаюць фізічна, закладаюць бомбы, знішчаюць фізічна і так далей. І я ведаю, які ўзровень сацыяльнага недаверу бывае. І ў Беларусі, ну, я абсалютна ўпэўнены, што дамовіцца з былымі лукашысцкімі чыноўнікамі гэта будзе вельмі хутка і это можна хутка і эфектыўна, таму што у нас ёсць штосьці, што нас аб'ядноўвае. Гэта Рэспубліка Беларусь, так, і як бы нават калі глядзець пра будучыню гэтай Беларусі, вельмі цікава на гэта адказвае сацыялогія. Калі у фокус-групах, напрыклад, нават у тых людзей, якія сёння актыўна працуюць на баку сённяшняй улады, у іх запытваюцца, ці трэба нам саюз з Расіяй. Так, канешне, трэба саюз з Расіяй, Расія гэта вельмі важна. І адначасова запытваешся, куды б вы аддалі сваіх дзяцей вучыцца? А на захад там. Якая мадэль для вас з'яўляецца асноўнай? Заходняя. То есть фактычна аказваецца, што яны падтрымліваюць Расію выключна па прынцыпе, што паглядзіце, калі Украіна зрабіла тое, і гэты старэйшы брат, ці там не старэйшы брат, але Расія ім зараз як бы стварае такія праблемы. Да чаго я гэта кажу? Што ёсць супольнае нейкае бачанне будучыні, і в той момант, калі Расія аслабне, такі
такую супрацу выбудаваць будзе вельмі лёгка з тымі людзьмі, якія застануцца пасля Лукашэнкі, з лукашэнкаўскімі элітамі, бо яны ўсе падрыхтаваныя і бачаць Беларусь так же сама. Так? Просто яны разумеюць, што сёння гэты еўрапейскі выбар Беларусі нерэалістычны, просто таму, што Расія з войскамі, са сваёй сілай, з моцнай эканомікай, за сваімі ўплывамі ў Беларусі занадта моцна трымае Беларусь за адно месца. Таму як бы сацыяльны давер ёсць, а таксама ёсць давер Беларус, гэта нікуды не знікла. Гэтая падтрымка была, гэтая падтрымка ёсць. Калі хочаце, праэксперыментуйце, напішыце на там любы з беларускіх сайтаў за мяжой або нават і ў Беларусі, што вам патрэбна дапамога па нейкім вельмі канкрэтнай гаспадарчай справе, і вельмі хутка людзі адгукнуцца, якія нават будуць гатовы гэта зрабіць бясплатна. Я не думаю, што такіх краінаў вельмі шмат, дзе вы такое просто знойдзеце. Таму як бы я разумею, што нам, калі мы знаходзімся ў сярэдзіне, ўнутры беларускіх канфліктаў, нам здаецца, што гэтыя канфлікты настолькі моцныя і сур'ёзныя, на самой справе гэта далёка не так. Добра, гэты пункт падрыхтоўка эліт да кампраміса стаіць у вас, ну ці прынамсі так яно патрапілася апошнім, але калі ўжо закранули яго, давайте з яго і працягнем. Калі мы кажам, ну не мы, але вот скажем наши палітыкі кажуць про абавязковую люстрацыю, про тое, что как бы суд не абыдзе і злачынства, что мы не забудем. Калі Латушка і Нау зараз апублічваюць спісы суддзяў, якіх абавязкова трэба прыцягнуць да адказнасці, калі тыя ж самыя сілавікі губазікаўцы, якіх рукі ў крыві, яны выдатна разумеюць, што ім не прабачаць. Ну, про які компромисс вот этих дзяржслужащих? Один думае, что я тут дубинкой валіў направо и налево, яны ж прыйдуць мяне на слупе подвесить за прычындалы. Другі думае, а я ж тут была у выбарчай камісіі, и мне скажут, ты займалася фальсификацией, и притягнуть до суда. Трэці скажа там яшчэ что-нибудь, там я там вот быў чыноўнікам, мяне тут люстрыруюць. Так что чакаць, які кампраміс? Ну я скажу, што ёсць, гэта маё прыватнае меркаванне, яно не зусім не абавязкова супадае з меркаваннем тых структураў, якіх я працую, але я лічу, што ёсць мінімальныя стандарты адказнасці, якія павінны быць, і я упэўнены, што па гэтых мінімальных, я не хочу зараз іх агучваць, але па гэтых мінімальных стандартах адказнасці, якая павінна быць панесеная, у нас будзе кампраміс у тым ліку з большасцю сённяшніх лукашэнкаўскіх дзяржаўных чыноўнікаў, і абсалютна упэўнены, што такі кампраміс магчыма, таму што і ўнутры лукашэнкаўскай сістэмы ёсць разуменне, што калі, напрыклад, начальнік турмы, начальнік ізалятара асабіста атрымлівае задавальненне ад катаванняў, гэтыя людзі б таксама, я маю на увазе лукашэнкаўскую ўладу, таксама была б рада ад такіх людзей пазбавіцца. І хачу, вот мы пачалі з круглага стала польскага, хачу сказаць пра вельмі важны прыклад. У Польшчы, калі пасля сталінскага рэжыма в 56 годзе некалькі міністр і намеснік міністра, былы міністр нацыянальнай бяспекі, быў афіцыйна прызнаны злачынцам, і яго пасадзілі за прымяненне катаванняў падчас следства. І гэтыя людзі, міністр, намеснік міністра, адседзелі хіба што ці не 15 гадоў, але адседзелі вельмі шмат. І гэта было вельмі важнай прышчэпкай для таго, каб у 80-е годы ўжо, калі польская ўлада магла прымяняць катаванні, магла ісці в разнос так, як сёння ідзе беларуская сістэма, гэтага не адбывалася якраз таму, што была хаця б кропкавае, але сімвалічнае пакаранне. Так? І вось на такое кропкавае сімвалічнае пакаранне я абсалютна ўпэўнены, што ніякіх праблем няма дамовіцца ў тым ліку з часткай беларускай улады. Ну а калі атрымаецца больш шырокая, я не вельмі люблю, бо людзі пад тэрмінам люстрацыя вельмі часта разумеюць зусім не тое, што гэты тэрмін разумее. Люстрацыя — гэта забарона займаць пэўныя дзяржаўныя пасады. Так? І у люстрацыі таксама люстрацыя не перашкаджае людзям далей рэалізоўвацца, далей зарабляць грошы і так далей. А я зараз больш кажу пра крымінальную адказнасць. І такая кропкавая крымінальная адказнасць, безумоўна, я лічу, што яна павінна быць. Я лічу, што павінна быць больш шырокая крымінальная адказнасць. Але як бы па меншай меры такая кропкавая адказнасць, калі значная частка людзей, напрыклад, рэжыма пагадзіцца ўзамен на тое, каб без
крыві перадаць уладу, без крыві зрабіць так, каб у Беларусі наступіла дэмакратыя. Безумоўна, трэба зрабіць так, каб шырока і, скажам, палявання на ведзьмаў не было, і каб гэта проста былі публічныя такія працэсы, якія пакажуць, што права ёсць незваротнае і найбольш сур'ёзныя злачынствы былі пакараныя. Добра, давайте вернемся до гэтых пунктаў. Мне ўсё ж таки вельмі цікава, што вы ўкладалі больш падрабязна. На першым месцы ідзе стварэнне рэпрэзентатыўных структур. На што мала структур? І офіс, і КР, і КС. А вельмі якраз вельмі правильно вы пералічылі, і гэта вельмі важна, што гэтыя структуры ёсць. Я з'яўляюся як адвакат, як юрыст, я вельмі люблю інстытуцыялізацыю, калі ёсць разуменне, якая структура прадстаўляе. І Коордынацыйная рада ў гэтым плане мае вельмі вялікае значэнне, зрэшты, як і, безумоўна, і офіс Ціханаўскай, і кабінет, бо гэта ёсць прадстаўніцтва той часткі беларускага грамадства, якая нязгодная. І гэта інстытуцыялізацыя, так, як вы правильно вельмі сказалі, яна павінна быць увесь час. І гэта адказ тым людзям, якія казалі, што Коордынацыйную раду трэба было ствараць у 2020-м. Трэба было ствараць у 2020-м, толькі не было ні кампутарнай праграмы, ні механізма гэта рабіць і так далей. І мы павінны мець увесь час легітымны орган, які прадстаўляе гэтую частку беларускага народа, якая хоча актыўных зменаў і якая гатовая гэтыя актыўныя змены праводзіць. Але калі стварэнне структур, то трэба нешта яшчэ дадатковае ствараць? Не трэба ствараць нічога дадатковага, хіба што разбудоўваць гэта, але гэта як з пытання з еўрарадою. Ці еўрарадою увесь час ствараецца? Так, яно увесь час ствараецца, бо яно змяняецца. Ёсць нейкія новыя людзі, якія прыходзяць, новыя праграмы, якія з'яўляюцца. І гэта мы і закладаем у тэрмін стварэння. Але для того, каб, як вот вы сказали, пашырацца, для гэтага патрэбны ресурсы як, ну, такія банальна матэрыяльныя, так і не банальна чалавечыя, людзі, якія пагодзяцца працаваць у гэтых структурах. Такое адчуванне, што мы не маем сёння ні таго, ні другого. У вас такое адчуванне, але, напрыклад, я не атрымліваю ніводнай капейкі за сваю працу ў Коордынацыйнай радзе. Абсалютна, практычна ўсе в Коордынацыйнай радзе не атрымліваюць грошаў за сваю працу. І Коордынацыйная рада працуе, так? Таму як бы... Ну, не бярем Коордынацыйную раду, возьмем кабінет, дзе людзі не могуць стварыць свае вот гэтыя прадстаўнікі, не могуць стварыць свае, умоўна кажучы... Ресурсаў, безумоўна, заўсёды бракуе. І я не маю права адказваць за імя кабінета, я не ўваходжу ў кабінет, зрэшты, як я не ўваходжу ў НАО, гэта таксама памылка, хаця безумоўна падтрымліваю тое, што НАО робіць. І тое, што робіць кіраўнік, першы нумар нашай фракцыі Павел Латушка. І вельмі цяжка адказваць за кабінет, але безумоўна кабінет створаны, скажам так, на выраст, і пад большасць тых рэчаў, якія кабінет хацеў бы рабіць, безумоўна, на сённяшні дзень ресурсаў няма, што не значыць, што іх не будзе заўтра, і што не значыць, што іх не трэба шукаць, так? Таму як бы мы вяртаемся да вот этого тэрміна стварэння, так, мы ствараем, кабінет увесь час ствараецца, так, это абсалютна нармальна. Коордынацыйная рада таксама ўвесь час ствараецца і спрабуе пашыраць сваю кампетэнцыю і, скажам так, заваёўваць нейкі дадатковы сацыяльны давер, рабіць нейкія дадатковыя важныя рэчы. Міжнародная падтрымка, гэта ж не пра грошы, ці пра грошы вы мелі на ўвазе? Не, гэта не пра грошы, гэта перш за ўсё пра тое, што любы круглы стол робіцца пры пасярэдніцтве. Хтосьці павінен быць пасярэднікам, які збярэ два бакі і скажа: хлопцы, дзяўчаты, дамаўляйцеся, так? І у Польшы такім пасярэднікам быў каталіцкі касцёл, які быў настолькі моцнай аўтарытэтнай структурай, якая была вельмі важнай і значнай структурай, аўтарытэтнай структурай як для польскага ўрада, для ярузельскага, так і для польскай апазіцыі. Думаю, што для Беларусі такой структурай можа быць еўразвяз, да якога ёсць давер, таму што еўразвяз не падманвае, могуць быць паасобныя краіны, якія, як тая самая Нямецчына, Польша, Літва, Швецыя і так далей, так? І вось гэта падтрымка, пра якую мы ў тым ліку мы гаворым, так? Але падтрымка як нашым структурам грамадзянскай супольнасці, так і падтрымка патэнцыйна ў такім круглым стале.
Ну так вы вось і кажаце, што Еўрапейскі Саюз у якасці гаранта і пасярэдніка ў перамовах паміж беларускай апазіцыяй і элітамі рэжыма. Ну але эліты рэжыма, ну таксама тут можна конечно спрачацца там дзе там ты эліты не эліты, але толькі пасля сыхода Лукашэнкі, бо пакуль ён ёсць, я думаю, што нейкія эліты, пакуль ён ёсць, эліты безумоўна хутчэй за ўсё не будуць гатовыя, але як я вяртаюся да маёй фразы, што Беларусь это краіна вялікіх магчымасцяў, Беларусі магчыма ўсё. Ну можа быць. Дарэчы, ось вы прыгадалі Сірыю, што добра ведаеце гэтую краіну. Ну што Лівію ведаеце, я ведаю, бо вы там бывалі, там супрацоўнічалі і людзей таксама тых суправаджалі, я маю на увазе як юрыст, адвакат. Сірыя, як вы ацэньваеце гэтую сітуацыю? Шмат адныя спрабуюць параўнаць ці перакласці вопыт Сірыі на Беларусь, другія кажуць, што там непараўнальная і немагчыма ніякіх там паралеляў праводзіць. Як вам бачыцца? Мне гэта бачыцца так, што у гэтым свеце ўсё ўзаемазвязанае. І калі пачаўся капітальны канфлікт у Ізраілі, калі пачаўся капітальны канфлікт паміж Ізраілем, вельмі сур'ёзны канфлікт паміж Ізраілем, Хезбалой, калі пачаліся адпаведныя працэсы в Іране, а прыход новага прэзідэнта ЗША Трампа, новага старога прэзідэнта ЗША Трампа, Трамп перш за ўсё гэта вораг Ірана. Так, гэта чалавек, які будзе Іран мачыць, які будзе Іран знішчаць уплывы Ірана. Гэта все паказала, што тое хісткае статус-кво, якое было, вельмі хутка зруйнавалася, і змены фактычна адбыліся. Ну, то есть армія не бараніла Асада, і все вельмі хутка змянілася, і гэта на самой справе паказвае проста, наколькі вся гэтая сітуацыя ўзаемазвязана. І наколькі тое, што выбудоўваюць дыктатуры, наколькі яно хісткае і нетрывалае. Ну, ось, дарэчы, калі мы кажам пра польскі вопыт, Грыша Шарапаў піша: чаму толькі польскі прыклад круглага стола? Нам трэба больш глядзець на досвед люстрацыі ў Чэхіі. Яна бліжэй да нас і колькасцю насельніцтва і іншымі чыннікамі. Цалкам згодны, я чэшскую сітуацыю якраз ведаю вельмі добра, я з'яўляюсь чэшскім адвакатам і шмат гадоў пражыў у Чэхіі, у Празе. І, безумоўна, цалкам верагодна, што беларуская сітуацыя будзе бліжэй да чэшскай. Так, чэхам, безумоўна, удалося зрабіць так, каб новая палітычная эліта была не камуністычнай, была не звязаная з былой камуністычнай элітай. І гэта абсалютна магчыма і ў беларускіх умовах таксама, але мы вяртаемся да таго чынніка, да таго фактара, пра які я казаў, гэта паслабленне Расіі. Паслабленне Расіі рана ці позна яно адбудзецца, безумоўна. Пытанне просто каб у гэты момант была адпаведная канфігурацыя. Што не значыць, што не трэба будзе дамаўляцца з шмат з кім з тых людзей, якія прыйшлі кіраваць на месцах, напрыклад, у часы Лукашэнкі. Все роўна як бы ад кіраўнікоў мясцовай паліцыі, міліцыі, так, ад кіраўнікоў мясцовых там выканкамаў, шмат ад каго все роўна будзе шмат што залежыць. І да іх таксама павінен быць пасыл, што яны, калі яны не здзяйснялі злачынства, яны для нас не з'яўляюцца ворагамі. Дарэчы, наколькі я не спецыяліст па Сірыі, просто то, што чытаў, пра ваше меркаванне цікава. Казалі вось менавіта пра вот это перацягванне элітаў на свой бок, што апазіцыя сірыйская, яна акурат такі нічога не казала пра тое, што чыноўнікі, якія працавалі там на Башара Асада, што там іх чакае там расстрэлы, люстрацыі, там турмы і ўсё астатняе. Маўляў, яны как бы акурат такі закидывалі на супрацу вот этой тезисы, и это допомогло перацягнуть их на свой бок. Ці не, ці просто страх? Скажем так, я не все ж таки хочу поправить, я не з'яўляюся, я ніколі не быў Сірыі, так, як бы я не могу казаць, что я з'яўляюся экспертам по Сірыі, просто Сірыя безумоўна ёсць таксама важным прыкладам, я яе прывёў як прыклад наяўнасці вялікага ўнутранага канфлікта, які там ёсць. Але сам факт, что прэм'ер-міністр, асадаўскі прэм'ер-міністр застаецца для таго, каб перадаваць уладу, гэта, пагадзіцеся, гэта вельмі важна, і гэта цікавы, добры прыклад таго, якім чынам улада можа адносна мірна для тых умоваў, у якіх яны ёсць, адносна мірна перадавацца.
Давайте перейдем до іншых тэмаў. Тут вось Агрэст написала пытанне. Я, правда, не зусім яго зразумеў, чаму канцэпцыя і стратэгія офіса пагаршае правы беларусаў у адрозненні з дзейсным заканадаўствам. Плануецца дапрацоўка гэтых дакументаў. Маецца на ўвазе тое, што распрацоўвае офіс канцэпцыі, там вот это ўсё. Я не з'яўляюся часткай офіса, я не з'яўляюся часткай кабінета. Але, безумоўна, і офіс, і кабінет, і НАУ робіць вельмі шмат для таго, каб палепшыць сітуацыю беларусаў за мяжой. Калі мы гаворым зараз пра сітуацыю беларусаў за мяжой, магчымасці іх легалізацыі і так далей. Мала таго, яны зрабілі вельмі шмат ужо. Проста беларусы вельмі часта ўсё ўспрымаюць як дадзенае з неба, як мінімальныя гаранты. Трэба памятаць, што практычна ўсе беларусы, якія звярталіся па міжнародную абарону ў Польшчы, гэту міжнародную абарону атрымалі. Польша зрабіла, напрыклад, так, каб тыя людзі, якія мелі гуманітарную візу, змаглі падацца на гуманітарны від на жыхарства і атрымаць на 3 гады гуманітарны від на жыхарства. Каб тыя людзі, якія мелі гуманітарную візу, мелі права працаваць. Калі людзі не ўяўляюць, наколькі цяжка было такія змены прабіць, наколькі гэта была вельмі сур'ёзная праца. І гэтакая праца вядзецца і далей для таго, каб беларусы мелі магчымасць жыць у развязе і працаваць, рэалізоўвацца, у тым ліку весці бізнес, бо я як адвакат таксама вельмі стараюся сачыць за тым, каб былі магчымасці не толькі выжыць, але яшчэ і рэалізавацца і атрымаць нейкія грошы, якія далей спрацуюць на аднаўленне Беларусі. Так? Таму як бы крытыкаваць офіс, крытыкаваць кабінет вельмі лёгка. Я як чалавек, які не з'яўляецца часткай гэтых структураў, але ведае, наколькі вялікая і значная праца гэтымі структурамі робіцца для таго, каб палепшыць жыццё беларусаў. Ну, я проста як асоба, як адвакат, я хочу сказаць дзякуй тым людзям, якія працуюць у гэтых структурах і якія пашыраюць і ствараюць дадатковыя магчымасці для беларусаў, або па меншай меры бароняць тое, што ўжо было адваявана, таму што літоўскае грамадства гэта абсалютна відавочна, яно супраць беларусаў глобальна, таму што як бы уявіце сабе сітуацыю, вы жывеце ў літоўскамоўным асяроддзі, ў літоўскамоўнай вільні, і вы чуеце, як эта вільня масава пераходзіць на расійскую мову. Так? Эта вільня пераходзіць, перш за ўсё, дзякуючы украінцам, якіх прыехала нашмат больш, чым прыехала беларусаў, якіх было прынята. Так? Але гэта для людзей відавочна, і людзі проста адчуваюць сябе ў меншасці ў сваёй краіне. Таму я як бы проста і разумею і літоўцаў. Так? Я разумею латышоў, якія не хацелі прымаць вельмі шмат дадаткова украінцаў, бо Рыга і так з'яўляецца рускамоўным горадам, дзе латышскамоўнае насельніцтва адчувае сябе дэ-факта ў меншасці, так? Нягледзячы на тое, што ў іх дзяржаўная мова, іх сімволіка, все іх, але яны ідуць па горадзе, яны паўсюль чуюць расійскую мову, так? Таму як бы вяртаюся да таго, што я лічу, што і офіс, і кабінет робяць вельмі шмат у абарону беларусаў замежжа для таго, каб стварыць нармальныя умовы. Далёка не ўсё заўсёды атрымліваецца, але далёка не ўсё заўсёды рэалістычна. Так? Вельмі часта мы чакаем нейкія рэчы, якіх дасягнуць будзе вельмі цяжка. Алесь, я трошку вярнуся назад, але ўсё ж таки гэта важная тэма. Вы як спецыяліст можете патлумачыць, наколькі ўсё ж таки рэальна, рэалістычная магчымасць, ну не просто атрымаць ордер на Лукашенку з крымінальнага суду ў Гаазе, а што далей, вот штосьці канкрэтнае, нейкае там прыцягненне да адказнасці. Для маіх калег з НАУ вельмі важна атрымаць гэты ордер, каб Лукашенко быў руканепаціскаемым. Так, гэта асноўная мэта. Ці будзе ён дзесьці арыштаваны? Пуцін пакуль нідзе не арыштаваны. Мала таго, Пуцін наведвае нават тыя краіны, якія тэарэтычна падтрымліваюць і падпісалі юрысдыкцыю міжнароднага суда ў Гаазе. Гэта, на жаль, не заўсёды спрацоўвае, але адказнасць гэта таксама пра сімвалічныя крокі.
І гэта можа быць адным з такіх сімвалічных, важных сімвалічных крокаў, што Лукашенко злачынца, ён не рукапаціскаемы, да яго нельга, скажем так, набліжацца, нельга з ім нічога рабіць. Ці прывядзе гэта да канкрэтных наступстваў доўгатэрміновай перспектыве, гэта ўсё, канешне, спрацоўвае. Так? В доўгатэрміновай перспектыве. Ці гэта можа працаваць так, што вот сёння гэта выдадзена і заўтра беларуская міліцыя яго арыштавала і перадала, безумоўна, не, мы з вами цудоўна ведаем, як эта сістэма працуе. Давайте да ваших непасрэдных працы адвакацкага бюро Legal Status і пра тое, як змяняецца сітуацыя для беларусаў у розных краінах свету. У мяне такое адчуванне, што чым далей, тым менш, ну, ці скажем там, тым больш краінаў, дзе беларусам становіцца небяспечна. Вось выявіўся В'етнам пасля сітуацыі з Верамейчыкам, вось Грузія. Але гэта у вас адчуванне, таму што вы даведваецесь пра новыя факты. Адкуль было адчуванне, што прорасійская Сербія з'яўляецца бяспечнай краінай? Ні ў кога такіх адчуванняў не было. Па меншай меры, як бы ні ў кога з людзей, якія ведаюць, што такое Сербія. Ці мы ведаем, якая ўлада на сённяшні дзень у Грузіі. Я не люблю гэтыя тэрміны прорасійская, але тое, што ва ўмовах, калі ў Грузіі з Расіяй не было дыпламатычнага прызнання, все роўна рэалізоўваліся экстрадыцыі і перадаваліся з Грузіі ў Расію экстрадаваныя абвінавачваемыя, но гэта гаворыць пра тое, што паміж гэтымі краінамі ёсць вельмі блізкая супраца. Так? І тое самае В'етнам, мы з вами цудоўна ведаем, што любы чалавек, які цікавіўся гісторыяй, ведае, што Злучаныя Штаты ваявалі на баку паўднёвага В'етнама і паўднёвы В'етнам прайграў. Так? Як бы, што яны в'етконгаўцы прайгралі і камуністычны, сацыялістычны В'етнам перамог. Так? Як бы гэта фактура, і што В'етнам зусім адносна нядаўна пачаў супрацоўнічаць з глобальным захадам, пачаў улівацца ў сусветную эканоміку, і то гэта у кожным выпадку гэта рабілася для таго, каб стварыць нейкую альтэрнатыву камуністычнаму Кітаю. Так? Таму як бы трэба было, для захаду было вельмі важна знайсці дадатковы рынак таннай рабочай сілы, дадатковы рынак, які мог бы замяняць тую частку прадукцыі, якую раней вырабляў Кітай. Так? Таму як бы я не бачу аніякіх глобальных зменаў, я не бачу, што гэтая свабода для беларусаў памяншаецца. Дарэчы, калі па Грузіі ўсё ў прынцыпе ў рамках тых прадказанняў, пра якія я казаў заўсёды, што прамой экстрадыцыі з Грузіі ў Беларусь не будзе, але Грузія будзе пазбаўляцца ад значнай колькасці тых людзей, якія для іх з'яўляюцца небяспечнымі або падазронымі, або там агульнаактывістамі, тым больш, што як бы мы з вами цудоўна разумеем, што калі мы жывем в нейкай іншай краіне, удзельнічаць ва ўнутраных, скажем, пратэстах, разборках і так далей, з'яўляецца па меншай меры рызыкоўным. Так? Таму як бы я бачу, што проста свет стабілізаваўся, ёсць глобальны захад, нават не скажу, што глобальны захад, бо я абсалютна ўпэўнены ў тым, што і Японія, і Паўднёвая Карэя, нягледзячы на ўсе праблемы, якія там зараз адбываюцца, гэта ёсць частка, скажем так, глобальнай нармальнага свету. У гэтай жа частцы свету ёсць Аўстралія, у гэтай жа частцы свету ёсць Новая Зеландыя, і з Азіі хіба што я назову, напэўна, Сінгапур. І ўсё. Так, як бы в Азіі больш я не бачу аніводнай стабільнай краіны, якая для беларускіх грамадскіх актывістаў ці палітыкаў ці журналістаў можа быць бяспечная. Так? Таму Азію просто пазбягайце. Так? Індыя, Кітай, і гэта месцы, дзе з вами могуць здарыцца розныя рэчы, непрыемныя рэчы. Так? Гэтыя непрыемныя рэчы з вами не здарацца в Сінгапуры, гэтыя непрыемныя рэчы з вами не здарацца в Аўстраліі, в Новай Зеландыі і ва ўсім еўразвязе, плюс у тых краінах Еўропы, якія арыентуюцца на еўразвяз. Я маю на ўвазе Албанію, Чарнагорыю, там нават тую самую Македонію. Тым не менш, все ж таки еўразвяз ёсць пэўныя такія
аномальныя зоны, назовем их так, это апроч Сербіі гэта якія яшчэ? Сербія не ёсць часткай еўразвяза, гэта краіна, якая з'яўляецца аплікантам, краіна, якая падала заявку на ўступленне ў еўразвяз, але як бы абсалютна не факт, што бліжэйшай гістарычнай перспектыве ўступіць. Унутры еўразвяза ёсць краіны, дзе можна паседзець у рамках экстрадыцыйнага працэса. Гэта Італія, Гішпанія, глобальна краіны поўдня, так? Італія, Гішпанія, магчыма, напрыклад, Грэцыя ці Кіпр, так? Але зноў-такі паседзець у ізалятары, пакуль Беларусь вышле запыт, і па выніках быць вызваленым, гэта штосьці зусім іншае, чым тое, што адбылося з Васілём Верамейчыкам, калі на працягу сутак фактычна без экстрадыцыйнага працэса, без прававога ўвогуле суправаджэння чалавека проста пасадзілі на самалёт і выдалі ў Беларусь, так? І гэта неправавыя механізмы, і з іншага боку вельмі цяжка ад камуністычнай краіны чакаць чаго-небудзь іншага. У дадзенай сітуацыі можна было паспець нешта зрабіць, таму што я чую папрокі у бок офіса таго ж самага, іншых структур, што вот яны позна спахваціліся і гэтак далей. За суткі зрабіць фактычна нічога немагчыма. Як бы такія краіны, як В'етнам, трэба проста пазбягаць, таму што гэта все роўна, што мы будзем зараз гаварыць пра Расію, з якой адбываецца вельмі часта не экстрадыцыя, а проста чалавека сажаюць на машыну і вязуць у Беларусь. Юрыдычна па расійскаму крымінальна-працэсуальнаму кодексу экстрадыцыя адбываецца абавязкова, то есть павінен быць суд, судовы разгляд, але в практыцы гэта все вельмі часта адбываецца неправавымі метадамі, калі чалавека просто сажаюць на нейкі від транспарта і дастаўляюць як бы в кайданках, дастаўляюць у Беларусь. Алесь, наколькі вы спрабавалі разабрацца ў сітуацыі з Верамейчыкам, я маю на ўвазе, што, якія чыннікі, якія шляхі, якія бар'еры прывялі яго да той сітуацыі, якая ўсё скончылася? Я спрабаваў разабрацца ў гэтай сітуацыі, спрабаваў зразумець яе вельмі добра. Я думаю, што безумоўна было прынята памылковае рашэнне з тым, каб знаходзіцца ва В'етнаме. І гэта было асноўнае памылковае рашэнне. Нават у Турцыі, безвізавай Турцыі, такіх праблем бы для чалавека ўжо б не было, таму што Турцыя все ж таки, нягледзячы на тое, што это небяспечная краіна для беларусаў, і я не раю в Турцыю лятаць без вельмі жорсткай патрэбы і адпаведнага ўзгаднення, але як бы Турцыя хаця б уваходзіць у над Турцыяй ёсць кампетэнцыя Еўрапейскага суда па правах чалавека. Турцыя все ж таки звычайна такія рэчы робіць прававымі механізмамі, і як бы перш за ўсё гэта была, канешне, памылка са знаходжаннем у В'етнаме. Што датычыцца Літвы, калі я бачу заявы, я сам падпісваў такія заявы да літоўскіх уладаў за тое, што в сувязі з тым, што яны абвесцілі Верамейчыка, змясцілі ў шенгенскую інфармацыйную сістэму, у забарону в'езда ва ўсе краіны шенгенскай зоны, не толькі Літву. І я лічу, што тут, безумоўна, трэба працаваць з літоўскімі органамі, з літоўскімі спецслужбамі, з літоўскімі палітыкамі на прадмет таго, каб такіх рэчаў больш не адбывалось. Калі Літва лічыць, бо з аднаго боку мы вяртаемся, я ўжо казаў пра Літву, так? Літва лічыць, што любы чалавек, які закончыў ваенную акадэмію ў Беларусі, з'яўляецца персонай нон-грата на тэрыторыі Літвы, і на вялікі жаль гэта іх права так лічыць. Мы можам іх пераконваць, што гэта не так, але што мы павінны вельмі хутка змяніць, каб такіх людзей не абвяшчалі праблемай і пагрозай для ўсяго развяза і для ўсёй шенгенскай сістэмы. Няхай гэтыя людзі застаюцца пагрозай для Літвы, в ідэале ўвогуле, каб Літва іх па-іншаму трактавала, так? Але як бы вельмі спокойно можна зразумець, вот вяртаемся, уявіце сабе сітуацыю, што такі чалавек як бы хоча прыехаць ва Ўкраіну сённяшнюю, і тэарэтычна па беларускім пашпарце ёсць безвіз. І аказваецца, што гэты чалавек закончыў ваенную акадэмію, пасля некалькі гадоў адслужыў в органах, пасля звольніўся і так далей. Ці ёсць гэты чалавек падазроным для
украінскіх спецслужб ці для літоўскіх спецслужб безумоўна ёсць, так мы гэта таксама мусім разумець. Ну і вяртаюся до таго, што безумоўна тут як бы трэба працаваць з Літвой, каб такія людзі, нават калі ім забараняюць знаходзіцца на тэрыторыі Літвы, каб гэта не распаўсюджвалася на весь еўразвяз. А в ідэале, канешне, даказваць ім і паказваць, каб яны правялі адпаведныя дзеянні, каб такіх людзей не выкідваць нават з Літвы. Так, ёсць для гэтага механізмы, так, это механізмы дарагія, напрыклад, той же поліграф, там правядзення тых людзей праз поліграф, там адпаведныя допыты, так званы кантроль дадатковы, як бы, які і спецслужбы, і дзяржаўныя органы маюць права рабіць. Але безумоўна гэта вельмі дрэнна, і гэта згуляла асноўную праблему у справе з верамейчыкам, таму што ён не меў права спакойна жыць і працаваць у Польшчы, і калі ён прылятаў у Польшчу, ён не захацеў праходзіць праз закрыты лагер, наколькі я ведаю, ён не захацеў быць проста змешчаны ў закрыты лагер, што таксама абсалютна натуральна было для Польшчы, што чалавека, якому ёсць забарона в'езда ў развяз, яны не хацелі проста спакойна дапусціць на тэрыторыю сваёй краіны ў адкрытым рэжыме. Што яны яму запрапанавалі прайсці праз закрыты лагер і чакаць свайго статуса ў закрытым лагеры. Алесь, вось сітуацыя канкрэтная. То есть Верамейчык потым звяртаўся, наколькі вядома, і ў Байсол, нешта там у іх па словах Стрыжака не склалася, можа быць, спрабаваў ад іншых структур атрымаць нейкую дапамогу, не атрымалася, вярнуўся у В'етнам. Але вось маем сітуацыю, адмовіла Літва, прызнала пагрозай нацыянальнай бяспекі, яго адмовіла ў ВНЖ, выдала тым больш вось забарону на ўезд ва ўсе краіны еўразвязу. Легал статус магло б дапамагчы вырашыць гэтае пытанне? Трэба сказаць, што все залежыць ад рашэння чалавека. Я лічу, што безумоўна было памылкай, трэба было заставацца ў Варшаве і ісці праз так званы закрыты лагер як бы для бежанцаў, і вельмі хутка, улічваючы ягоныя сапраўды заслугі, тое, што ён быў ваяром на тэрыторыі Украіны, тое, што ён з'яўляецца сябрам каардынацыйнай рады і дэлегатам каардынацыйнай рады. Гэта было дастаткова хутка прывяло б да таго, што яго б выпусцілі, ён спакойна мог бы знаходзіцца на тэрыторыі Польшчы, і па выніку я абсалютна ўпэўнены, што ён бы атрымаў адпаведны статус міжнароднай абароны на тэрыторыі Польшчы. І тут заўсёды пытанне у тым, у прыняцці рашэння. Мы, як адвакаты, не маем права за кліента прымаць рашэнне. Мы можам раіць тыя ці іншыя шляхі, але кліент, зыходзячы са сваіх выключна са сваіх меркаванняў, ён прымае тое ці іншае рашэнне. Вельмі часта гэта рашэнне можа быць памылковае. Мы вельмі часта людзям пра гэта гаворым, што тое рашэнне, якое вы прынялі, я лічу, што яно памылковае, яно вас прывядзе да горшай сітуацыі, але тут абсалютна нічога не зробіш, таму што людзі маюць права на прыняццё рашэнняў. Гэта вельмі можна спакойна параўнаць з тысячамі тых актывістаў, якія сёння знаходзяцца ў Рэспубліцы Беларусь, на тэрыторыі Беларусі, якія знаходзяцца пад вельмі высокай рызыкай таго, што іх пасадзяць, так? І як бы людзі маюць права на сваю абгрунтаваную рызыку, на тое, калі яны лічаць, што яны патрэбныя там, што яны гатовыя рызыкаваць, мы нічога не можам зрабіць, так? Мы не можам людзям загадаць паводзіць сябе так ці інакш, бо гэта прыватнае рашэнне кожнага чалавека. Я таксама доўгі час знаходзіўся у Беларусі з рызыкай. Калі я вярнуўся ў 2015 годзе, мяне арыштавалі, у мяне была крымінальная справа, на да гэтага часу ёсць, па арганізацыі масавых беспарадкаў 2010 года, і пры гэтым гэта абсалютна нармальна і звычайна, калі чалавек прымае нейкую абгрунтаваную, прымальную для сябе рызыку і з ёй далей жыве. Алесь, падчас наших папярэдніх эфіраў вы казалі пра тое, што калі да вас па дапамогу звяртаюцца беларусы, якія там трапляюць з нейкіх там палітычных нагодаў у базу Інтэрпола, там ці яшчэ якія-небудзь праблемы ўзнікаюць, вы дапамагаеце, прычым дапамагаеце, ну, часцей за ўсё бескаштоўна. Апошнім часам збольшылася, зменшылася звароты да вас, вот як з дапамогай, з патрэбай дапамогі? Можа быць, практычна тое самае. Апошнія, скажем, 2-3 гады гэта абсалютна падобная. Я не магу сказаць, што стала зваротаў больш, не магу сказаць, што стала іх менш. Абсалютна прадказальны, скажам, прадказальная колькасць зваротаў і на тым жа самым узроўні.
ёсць такі сайт, дзе можна паглядзець пашпарт, здаецца, орг ці пашпарт ЕУ, як ён там правильно называется, я не памятаю, але паглядзець, якія краіны бяспечныя, якія небяспечныя. І ёсць прэтэнзіі да гэтага сайта, што, маўляў, некаторыя краіны там пазначаныя, ну, калі не чырвоным, то таким колерам, таким сярэднім. Дзе правяраць? Вот дзе б вы параілі, якім чынам правяраць? Гэта вельмі добры сайт, дзякуй офісу і дзякуй тым людзям, якія яго рабілі. Гэта кожная сітуацыя у кожнага чалавека індывідуальная. Трэба разумець, што адна справа, калі чалавека з вялікай доляй верагоднасці не пададуць у Інтэрпол па іншым артыкуле, чым палітычны. Ну, то есть, калі яго чалавека падаюць за экстрэмізм, за там, скажем, по народных артыкулах там за удзел у беспарадках там и так далей, то Інтэрпол з вялікай доляй верагоднасці практычна з гарантыяй такого чалавека в Інтэрпол не прыме. І тады гэтая частка з гэтых краінаў для беларусаў могуць быць бяспечнымі. Іншая сітуацыя можа быць у чалавека, які быў дырэктарам фірмы, якому могуць зрабіць палітычны артыкул, то есть по палітычных прычынах, але эканамічны артыкул за несплату падаткаў, за там махлярства, за нейкія яшчэ нейкія дзеянні, і гэта іншая сітуацыя. Таму як бы калі ствараўся гэты сайт, было прынята вельмі правільная пазіцыя перастрахавацца, каб пасля не вылучылі прэтэнзіі, што а вось вам, вы мне казалі тут бяспечна, а тут аказалася небяспечна. Класічным такім прыкладам з'яўляецца Турцыя. Абсолютно класічны прыклад. Калі ў Турцыі чалавек будзе арыштаваны па палітычным артыкулу, або ў Грузіі, так, або нават як мы недавно праходзілі в Арменіі, калі гэта в чыстым выглядзе палітычны артыкул, нават Арменія гэтых людзей не выдала. Так? Па палітычных артыкулах. Калі б в Арменіі кагосьці арыштавалі ці ў Турцыі па артыкуле за несплату падаткаў, сітуацыя была б зусім іншая. Зусім іншая. І гэты чалавек мог бы сидзець у мясцовай турме, калі бы былі б добрыя адвакаты, калі б мы, напрыклад, займались такім чалавекам, ну то ён мог бы правесці ў мясцовым ізалятары і паўгады, і год, і паўтара, што ўжо непрыемна, бо мы разумеем, што армянскія і турэцкія ізалятары гэта не санаторый, так, гэта не месца адпачынку. І па выніках ўсё роўна былі б магчымасці таго, што такі чалавек быў бы экстрадаваны ў Беларусь. З вялікай доляй верагоднасці хутчэй за ўсё пад канец яго б адпусцілі праз год-паўтары, але таму калі такія краіны ёсць, яны натуральным чынам змяшчаліся в чырвоны колер там ці адносна чырвоны, які паказвае, што туды не пажадана ехаць. Татьяна піша: Алесь, я напишу вам у мессенджер ФБ, паглядзіце ў спаме, хлопцу палізняволены, зараз у Польшчы міжнародную абарону не даюць, але і не адказваюць, можа магчыма дапамагчы. Можа быть, не ў ФБ, а куды-нибудь на іншыя. Але дзякуй вялікі, Facebook таксама пагляджу, няма праблемаў, я пагляджу і адкажу. Дзякуй вялікі. Калі што, пішыце праз афіцыйны сайт, у пошуку спакойна знойдзеце кантакты. Ну так, можна зайсці на статус бежанца, так, і міжнародную абарону. Што вельмі важна, у краіны няма абавязку, то есть мы не можем моцна паўплываць на тое, ці чалавеку дадуць статус ці не. Мы можем, на што мы дакладна можем паўплываць, каб гэтага чалавека не выдалілі з тэрыторыі краіны. Пра Польшу, безумоўна, Польша вельмі спрыяе беларусам, таму тут можна шмат чаго спрабаваць і раіць рабіць, але ёсць краіны, як іншыя краіны Еўразвяза, дзе я ўжо казаў, што пра Беларусь вельмі мала інфармацыі, і тут самае галоўнае проста в чым мы можам дапамагчы, каб такога чалавека з гэтай краіны не выдалілі, што на вялікі жаль не значыць, што яму будзе дадзены статус. То есть не значыць, што выдаць чалавека ў Беларусь, калі яго патэнцыйна могуць чакаць у Беларусі катаванні і бесчалавечае абыходжанне, гэта з'яўляецца парушэннем еўрапейскай канвенцыі. І гэта тое, на чым мы, што сапраўды можна дасягаць і можна рабіць так, каб гэта адбылося. Такім чынам, можна напісаць і Алесю у мессенджер, але я думаю, лепей зайсці на старонку на сайт Legal Status, ёсць контакты, напісаць праз контакты і так, не? Так, безумоўна, напісаць, і адразу гэта інфармацыя да мяне прыйдзе.
Дзякуй вялікі. Алесь Михалевич, кіраўнік адвакацкага бюро Legal Status, спецыяліст у галіне міжнародна-правового супрацоўніцтва па крымінальных справах і доктар сацыяльных навук быў у нас у эфіры. Слухайце, глядзіце, калі ёсць патрэба ў дапамозе, звяртайцеся. Беларусам у складаных юрыдычных і правовых сітуацыях Алесь і яго каманда дапамагаюць бескаштоўна. Ну і жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй вялікі за эфір.